Паветрана-десантныя войскі сілы спецыяльных аперацый па праву лічацца лепшымі ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь. Высокі ўзровень ваеннай падрыхтоўкі салдат і афіцэраў, сучаснае збраенне і ваенная тэхніка. Кожны дзень служба ў 38-й брыгадзе праверка на мужнасць і адвагу. Разам з тым, для некаторых гэта і працяг сямейных традыцый. Этот путь воина-десантника я выбрал, потому что отец мой служил в воздушно-десантных войсках, проагитировал. Ну, служба в наше время, которая сейчас служилась, я считаю, престижно служить, службой доволен. Словы удзяжнасці за прафесійныя адносіны да абранай справы прагучалі ў гэты дзень ад камандавання часці на адрас многіх салдат і афіцэраў падраздзялення. Падарункам стало і выступленне кадэтаў 35-й школы. Яны рэканструявалі адзін з гістарычных эпізодаў дзеяння падраздзялення ў час Вялікай айчыннай вайны. Высокі ўзровень ваеннай падрыхтоўкі пацверджаны і зараз. Па выніках вучэбнага года брыгада з'яўляецца лепшай ва ўсілах спецыяльных аперацый Узброеных сіл Рэспублікі Беларусь. Это было добыто кропотливым трудом всего коллектива соединения, солдат, сержантов, офицеров, прапорщиков. Значит, тот уровень, ту марку, которую мы взяли, мы обязаны поддерживать и впредь, чтобы наше соединение прославленное оставалось лучшим в вооруженных силах и в будущем. Мы готовы в любой момент выполнить любую поставленную задачу. Падраздзяленне прымае актыўны ўдзел у рознага рода вучэннях. Гэта шматлікія тактычныя, камандна-штабныя ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь, вайсковыя міжнародныя гульні, двухбаковыя батальённа-тактычныя з падраздзяленнямі паветрана-дэсантных войскаў Расійскай Федэрацыі. Насычаным для брыгады будзе і наступны год. Сейчас согласуются планы международного военного сотрудничества. Будут проводиться различного рода учения с воздушно-десантными войсками Российской Федерации. Будут проводиться учения с подразделениями ВДВ Народно-освободительной армии Китая. Ну, а также с другими странами прорабатываются вопросы. Так само у наступным годзе по плану Міністэрства обороны плануется комплексная проверка 38-й бригады по пытаннях боевой подрыхтовки, стану узброения, техники и тылу. Евгения Мороз, Сергей Лушников, телерадиокомпания «Брест».